Размалёўкі гэта для дзяцей? А вось і не. У штабе ВПС ЗША вырашылі, што сур'ёзным дзядзькам патрэбна свая, зусім не дзіцячая размалёўка. Вітанкі, вы на канале Шпац Арсланоў, я Андрэй, і сёння я распавяду пра самую незвычайную баявую інструкцыю ў гісторыі A10 Pilot's Coloring Book. Пачынаем. У 70-х годах А-10 быў наймагутнейшым знішчальнікам танкаў на ўзбраенні ЗША. Свет тады быў падзелены на ўсход і захад, а пілотаў А-10 Thunderbolt 2 вучылі знішчаць савецкія танкі Т-62. Але як зрабіць нудны навучальны дапаможнік цікавым? Адказ – дадаць вайсковы гумар. A-10 Pilot's Coloring Book – гэта неафіцыйны дапаможнік, які ў жартоўнай форме вучыў пілотаў, як размалёўваць танкі снарадамі з 30-мм гарматы Га-8. Давайте азнаёмімся з размалёўкай. Спачатку даецца невялікае тлумачэнне па колерах. Зялёны – добра. Усе вобласці зялёнага колеру можна паспяхова прабіць. Чырвоны – стоп. Чырвоныя вобласці немагчыма ўразіць з гарматы Га-8. Чорны – дрэнна. Ты павінен ненавідзець гэтыя зоны. Далей цытую тэкст размалёўкі. Гэта савецкі танк Т-62. У хлопцаў з варшаўскай дамовы шмат такіх. Калі мы адначасова знішчым іх вялікай ядзернай бомбай, ты застанешся без працы. Ты павінен навучыцца знішчаць іх эфектыўна, каб захаваць сваю працу і сваю дупу. Пафарбуй гэты паскудны танк у чорны колер. Ненавідзь яго. Гэта дно танка Т-62. Яно вельмі тонкае, усяго 20 мм. Ты можаш лёгка прабіць яго 30-мм бронебойным снарадам гарматы Га-8. На жаль, калі ты бачыш яго з гэтага ракурсу, танк цябе пераехаў. Пафарбуй дно ў зялёны, а сябе ў карычневы, ты тупое А-10 не можа змясціцца пад танкам і застацца пасля гэтага байгатовым. Тым не менш, дарагі баявы сябар, дно Т-62 утварае па краях вось такія барты. І ў выніку яно выглядае як неглыбокая ванна. Пафарбуй яе ў зялёны колер. Каткі мацуюцца да дна вось такім чынам. Ты можаш прабіць дно танка пры ратацыі пад вуглом на дыстанцыі больш за 7000 футаў. Ты нават можаш уразіць экіпаж праз ніжнюю бартавую браню і апорны каток на дыстанцыях да 2600 футаў. Пафарбуй колы і ніз барта ў зялёны. Так, а гэта ствол Т-62. Калі табе пашанцуе патрапіць у яго пад вуглом з дыстанцыі 2500 футаў, ты яго праб'еш і знізіш эфектыўнасць стральбы. Пафарбуй яго зялёны. Можна сказаць, што Т-62 прабіваецца праз ствол, але супакойся, лётчык крутыш. Шанец патрапіць у ствол прыкладна такі ж, як калі б ты пакінуў Бангкок з наклейкай «Чырвоны барон». Гэта Т-62 спераду. Пафарбуй яго спачатку ў чорны. Ненавідзь гэты комі-танк. А цяпер пафарбуй яго ў чырвоны. Ты ніколі не зможаш прабіць танк з гэтага ракурсу. Забудзь пра гэта. Калі ты думаеш пра атаку з гэтага боку, пафарбуй сябе як вельмі тупога і неэфектыўнага пілота. Магчыма, ты думаеш пра стральбу па гусніцах. Тупа, тупа і яшчэ раз тупа. Усе бронебойныя снарады зробяць акуратныя 1-дюймовыя дзірачкі ў траках. Танк будзе па-ранейшаму байгатовы. Калі ты ўсё яшчэ думаеш пра атаку спераду, пафарбуй рэшткі свайго мозгу ў карычневы тупіца. Гэта карма танка. Зялёны, зялёны, зялёны. Фарбуй яго ў зялёны. Корпус прабіваецца з 6500 футаў, вежа з 4500. Выстрал у заднюю частку вежы справа пад вуглом добры на адлегласці ў 3400 футаў. Той жа выстрал у заднюю частку корпуса добры на адлегласці да 2500 футаў. Пранікненне ззаду не вітаецца ў некаторых аспектаў. Гусары маўчаць. Але гэта дапамагае вывесці з ладу заднюю частку. Рухавік, трансмісія і хадавая частка знаходзяцца там жа. Вы не паверыце, што зробіць задняя частка Т-62 снарада Га-8. Вежа з гэтага ракурсу занадта тоўстая, размалюй яе ў чырвоны. 4 фігуры справа ад танка – гэта чальцы экіпажа. Гэта стандартныя ружовыя камуністычныя свіні. Абстраляй гэтых атэістычных дэгенератаў. Размалюй іх у зялёны са мноствам дзірак. Цяпер зноў паглядзі на бок Т-62. Можна прабіць верхнюю частку корпуса. Размалюй усю бакавую частку машыны ў зялёны. Не вежу. Яна застаецца чырвонай. Пафарбуй сваю спіну ў чорнай сіняй. І цябе трэба высекчы задумку, што ты можаш прабіць вежу збоку. Магчыма, табе варта пафарбаваць верхнюю бакавую пліту ў пастэльны колер, бо яе трэба прабіваць на адлегласці ў 1500 футаў. 320 вузлоў.
3 градусы адхілення, каб прайсці праз верхнюю бакавую пліту. Яна таўшынёй 80 мм. Окей, малады тыгр. Расчараваны тыгр, ці як там яшчэ. Размалёўвай як хочаш, але памятай, што правал у размалёўцы гэта нішто ў параўнанні з болем, якую ты адчуеш, калі табе давядзецца рабіць другі заход на Т-62. Таму што ты атакаваў яго сходу з абмежаваным патэнцыялам. Асабліва, калі цябе, вобразна кажучы, абстрэльваюць як лайно. Вось такая незвычайная гісторыя. A10 Pilots Coloring Book – сумесь гумару, тактыкі і духу халоднай вайны. Хочаце больш гісторый пра авіяцыю альбо ваенныя кур'ёзы? Пішыце ў каментарах. Не забудзьцеся паставіць падабайку, падпісацца і націснуць на званочак, каб не прапусціць новыя відэа.